Марыя чувае над белай зямлёй, каб сэрцы людзей атуліў супакой, каб душы для Бога раскрылі яны і шчырую веру в руках паняслі. Марыя Буцлаўская, ты наша маці заступніца, ты скарбніца цудаў на нашай прыгожай зямлі. Сабрала дзяцей Беларусі Хрыстова абранніца. Малю агнём веры ў сэрцах любоў распалі. Марыя Буцлаўская, ты наша маці заступніца, ты скарбніца цудаў на нашай прыгожай зямлі. Сабрала дзяцей Беларусі Хрыстова абранніца. Малю агнём веры ў сэрцах любоў распалі. Пахвалёны Езус Христос, дарагія слухачы і гледачы YouTube канала Радыё Марыя. Калі вы нас толькі слухаеце, а яшчэ не глядзіце, хутенька ўключайце наш YouTube канал, бо мы вітаем у нашай студыі сёння ксяндза хрыстусоўца Олега Шпеця. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны амен. Таксама вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя. І я думаю, што тэму сённяшняй перадачы нам агучваць хіба што амаль не трэба. Тыя, хто пачуў гэты спеў, яго, напэўна, пазнаў. Ну і тыя словы, якія не раз прагучалі, Марыя Буцлаўская, ты наша маці заступніца, гаворыць пра што? Пра тое, што ўжо хутенька збліжаецца урачыстасці маці Божай Буцлаўская. Гэта значыць, што з розных куткоў нашай Беларусі вырашаць да маці Божай перад яе аблічча шматлікія пілігрымы, якія будуць несці у сэрцы сваю веру, але таксама буду, напэўна, несці свае просьбы, інтэнцыі, з якімі хочуць стаць перад ёю, каб выпрасіць у Бога патрэбных ласкаў. І як заўсёды ў гэтым годзе з Мінску, з самага вялікага сталічнага гораду нашай краіны вырушыць пілігрымка ў Буцлаў і павядуць яе ўжо ў каторы раз ксяндзы хрыстусоўцы. Отец Олег, каторы раз, дарэчы? Гэта ўжо будзе 5-ы раз, калі мы адказныя за гэту пілігрымку, а пілігрымка ў 34-й раз вырашае. Гэта 34-я пілігрымка Мінск Буцлаў. Праз ковід трошкі яна, скажам, была прыпыненая, адноўленая, і гэта 34-я пілігрымка. У наступным будзе такі маленькі юбілей, 35 год. Але ў гэтым маленькі юбілей для парафіі Яна Евангеліста Максіміляна Марыя Кольбе і айцоў хрыстусоўцаў, якія вядуць гэтую пілігрымку. Я дакладна ведаю, што за гэты час ужо, мабыць, назапашаны такі добры досвед арганізацыі пілігрымкі. Дакладна, то есть, скажем так, пілігрымка гэта такая складаная справа, бо заўсёды гэта лагістыка, гэта ўсё, што звязана з такім задбаннем пра людзей. Колькасць іх заўсёды расце за апошнія часы, таму, канешне, патрабуе ад нас шмат высілку. Тым не менш, праз тое, што гэта ўжо не першая, маем ужо засоб пэўных, скажам, вопыту такога, якая дазваляе нам яе падрыхтаваць, напэўна, хутчэй, чым першую, калі так можна сказаць. Тым не менш, канешне, патрабуе шмат розных такіх спраў, якія трэба вырашыць тут і цяпер. На якім этапе трывае зараз падрыхтоўка? Што вы робіце і ваша каманда? Па-першае, канешне, трывае яшчэ рэгістрацыя. Усіх запрашаю рэгістравацца як мага хутчэй. Калі хтосьці ўжо вырашыў, што хоча пайсці,
мае на гэта час, то калі ласка не адкладвайце. Для нас гэта вельмі важна, таму што ад колькасці залежыць шмат розных лагістычных такіх момантаў і арганізацыйных, таму канешне нам хацелася б як мага хутчэй ведаць, колькі ж пілігрымаў пойдзе ў гэтым годзе. З досведу мінулы год так выходзіць, што апошні тыдзень яшчэ рэгіструецца каля 100 чалавек, так напраўда заўсёды дзесьці яшчэ апошняй хвілінку хтосьці там даходзіць. Разумее, што хтосьці вырашае якісьці справы свае там з адпачынкам, вольным часам і таму так да апошняга чакаюць, но тым не менш, калі маеце ўжо такую, скажем, свядомасць таго, што вы можаце і хочаце пайсці, то калі ласка рэгіструйцеся нават на гэтых выходных, бо вось у панядзелак ужо будуць замоўленыя такія цішоткі пілігрымковыя з памерамі, ну і канешне нам трэба больш-менш ведаць, колькі будзе людзей і якія памеры трэба замовіць, таму канешне варта і трэба. Апроч гэтага, канешне, рыхтуем усю лагістыку, дамаўляемся з фурамі, вялікімі машынамі, робім хустачкі пілігрымковыя, бэйджыкі, арганізоўваем справу з ежаю, таксама дамаўляемся з месцамі, будзем гэту ежу рыхтаваць з тымі кухнямі, са школамі, дзе будзем ночыць, гэта так усё як зазвычай. Адзінае, што трошкі ўжо прасцей простое, што мы ўжо ўсё ведаем, гэта таксама папросту праехацца па гэтым шляху, нанова адкрыць для сябе, паразмаўляць, пазнаёміцца з новымі людзьмі, бо зразумела, што дзесьці там у школах мяняюцца дырэктары, адказныя за гэты школы, дзесьці штосьці зачыняецца, штосьці адкрываецца. Але тым не менш, канешне, ўжо трошкі прасцей. Гэта па-мацку не ідзем, ужо вытараманая дарога, як бы гэтым усім. Маршрут застаецца тым жа? Так, маршрут застаецца тым жа, тут нічога не мяняем, таму 5 дзён 125 кіламетраў. Які дзень найбольш цяжкі выдаецца пілігрыму Айцолі Гушпець? Мне, не скажу, што цяжкі. Найдаўжэйшы гэта другі дзень. Гэта з Вішнёўкай у Калачы, бо выходзіць 36 кіламетраў, то гэта такі найдаўжэйшы, і тут залежыць ужо ад надвор'я таксама. Калі добрае надвор'е, там, скажам, нема вялікай спёкі, нема дажджу, то так напраўда нават і гэтыя 36 кіламетраў можна прайсці, бо дарога ідзе вельмі так прыгожа, класная, далёка ад рухлівых дарог, потоку бетонцы, так што, в прынцыпе, ісці можна, напэўна. Зразумела, што заўсёды надвор'е можа ўнесці свае карэктывы. Альбо калі вялікая ўжо там спёка, альбо калі дождж, то трошкі цяжэй тады выходзіць. Але тым не менш, думаю, што пілігрымка, яна і патрабуе пэўнай ахвяры. Напэўна, таму усе разлічваем, што не гледзячы на гэта ўсё, кожны пілігрым дойдзе да мэты свае. На гэты час колькі пілігрымаў ўжо зарэгістраваліся? На сённяшні дзень каля 220 пілігрымаў ўжо мы маем. І маем яшчэ да 20, мы там падавалі хіба 6-га, рэгістрыруем так беспасрэдна ўжо вось гэтай па форме, якой мы там падалі. Пазней ўжо беспасрэдна трэба ўжо тэлефанаваць будзе нам, каб запісацца. Конечно, да канца можна будзе запісвацца, але ўжо трошкі іншым шляхам, скажам так. То бок ужо больш за 200 чалавек. Я здзівілася гэтай лічбе, бо ксёндз Олег сказаў, што у апошнія дні яшчэ як мінімум 100 далучыцца. І, дарэчы, гэта тыя людзі, якія часам разважаюць, вырушыць у гэты шлях або не вырушыць, і тыя, якія яшчэ не ведаюць сваю занятасць, напрыклад, па працы. Гэта зразумела. Тут такое пытанне ўзнікае. Калі чалавек думае вырушыць толькі на адзін дзень, так у яго атрымліваецца, ці трэба рэгістравацца? Так, трэба, таму што, па-першае, нам трэба ведаць, колькі ў кожны дзень мы кормім людзей. Гэта для кухні вельмі важна. Тым не менш, бо, ведаеце, накарміць 200 чалавек і 300, гэта розніца вялікая. Канечне, калі там пару чалавек, то гэта заўсёды ж там, а калі гэта ўжо шмат чалавек, то зразумела, што тут трэба нам ведаць, каб і закупіцца перад гэтым і так далей, і парыхтаваць гэта. Гэта раз. Другое, кожны пілігрым атрымае такі пакет пілігрыма.
І таму, ну, калі ён разрэгіструе, то мы на яго падрыхтуем гэта. Калі ён прыйдзе папросту вось так далучыцца без рэгістрацыі, то не факт, што мы будзем для яго ўжо гэта мець. Ну, таму важна, нават калі на адзін дзень, тым больш у форме рэгістрацыі там ёсць, можна зазначыць, што не іду ўсю пілігрымку, іду толькі вызначаныя дні, можна пазначыць, у якія дні, да? Ну, і для нас гэта таксама лагістычна будзе, ну, вельмі прыдатна. Таму... А што ўваходзіць у пакет пілігрыма? Сакрэт. Не, ну жартую. Конечно, гэта цішотка пілігрымковая, гэта спеўнік, гэта бейджыкі, гэта хустачка. Ну і гэта ў першую чаргу упэўнены з тым, што будзеш накормлены. Вось у мяне ёсць бейджык, гэта дакументы, гэта літаральна пашпарт пілігрыма. Дакладна. Сёння, дарэчы, спеўнік у вас пілігрымковы ляжыць перад вамі? Так, але гэта яшчэ з мінулай пілігрымкі. А пакажыце, калі ласка. Вось як выглядае, каб вы разумелі, што вы атрымліваеце. Гэта спеўнік з такога, здаецца, з пару пілігрымак таму. Ну, вось так ён выглядае. У мяне таксама такі ёсць. Яно мала што змяняецца, трошкі напаўненасць змяняецца, бо мы дадаем за кожным разам новыя якіясьці песні, звязаныя з тэмай канкрэтнага году. І вось і таксама ў гэтым годзе таксама будуць новыя песні, звязаныя з Святым Францішкам. Вось, бо, ну, скажем, гэты год Святого Францішка, таму у гэтым ключы, канешне, таксама будзе і нашыя разважанні, і вось усё, што звязана з пілігрымкай. Гэтую асобу сапраўды ў гэтым годзе муся не абміне ніхто, і тым больш, што маладзечанская пілігрымка рыхтуе асаблівы такі моладзевы яшчэ фэст на пілігрымковай пляцоўцы. Мне падаецца, гэта будзе 3-го ўвечары. Я от яшчэ раз усім нагадваю, каб вы гэта ведалі і сачылі за аб'явамі, бо сапраўды, я думаю, што будзе вельмі цікава. Айцец Олег, як па вашым меркаванні, якія асноўныя адметныя рысы мінскай пілігрымкі? Кожная мае нейкія свае адметнасці. А наша якія? Так як вельмі часта самі пілігрымы распавядаць і крычаць усім: мінская першая, самая лепшая. Таму гэта адметнасць найважнейшая, што гэта самая лепшая. Не, зразумела, што кожная, напэўна, пілігрымка мае свой дух, свой якісьці такі клімат. Тое, што, ну, мы заўважылі і збудавалі за гэтыя гады, ну, гэта такі, напэўна, такое адчуццё вялікай сям'і. Так напраўды, і гэта вельмі класна так адчуваецца, таму што шмат пілігрымаў, якія ідуць ужо чарговы год. Гэта не так, што гэта за кожным разам новы. Тым не менш, новых заўсёды таксама вельмі шмат. І ў гэтым годзе ўжо так я так праглядаў, то, здаецца, 50-60 чалавек гэта новых, тых, якія, ну, скажем, першы раз пойдуць. Гэта так цікава, што тут заўсёды хтосьці там даведваецца па пілігрымку і далучаецца. Таму гэта такая вялікая сям'я, якая супольна разам перажывае ўсё. І кожны дзень гэта пілігрымкі, ну, адметны якімсьці вечаровым такім таксама вайбам, як сёння моладзь гаворыць, які па-рознаму ёсць і вясёлы, ёсць трошкі такі засяроджанасці, ёсць малітоўны, ёсць якосьці праслаўлення, вось гэта ўсё напоўненасць. Ну і гэта атмасфера такая вельмі, ну, сапраўды такая прыязная, адкрытая. Таму запрашаем. Хто калі яшчэ не вырашыў, то варта паспрабаваць, напэўна. Дарэчы, вось пра гэта гавораць людзі, з якімі я стасуюся, і нашы валанцёры некаторыя, якія ніколі яшчэ не хадзілі ў пілігрымку. Яны маюць сумнеў, ну, невялікі, канешне, што, далучыўшыся, будуць пачуваць сябе самотнымі, бо не столькі людзей шмат ведаюць з пілігрымкі, або з іх парафіі не надта шмат вырушае. Ну, от, як развеяць іх сумнеў? Ну, хутка тых, хто першы раз становяцца сваімі, так напраўды, таму што праз супольнае перажыццё і малітвы, вандраванне, вось гэта пілігрымаванне, праз супольную забаву, а таксама спажыванне пасілка. Гэта стасуемся адразу, размаўляем, знаёмімся, адчуваем, таму тут гэта, думаю, вельмі проста і лёгка, тут баяцца гэтага не трэба. Тым больш, што ўсе пілігрымы
самі праходзілі гэта, таму тыя, хто мае ўжо такі досвед, то яны таксама адкрытыя і гатовы дапамагчы. Ночым мы зазвычай вось на такой маленькай тэрыторыі мы ідзем па людзям, мы ночым альбо ў школе, або ў намётах, усе ў адным месцы, таму вось вечары гэта такі добры час, каб больш пазнаёміцца, каб супольна разам паспяваць, пагуляць супольна разам, вось гэта. Ну гэта той час, вось, дзе мы сапраўды будуем вось гэта такія адносіны. Таму не трэба баяцца, напэўна. Ёсць пілігрымкі, пра якія гавораць узростава мы моладзевая пілігрымка, так склалася, так сталася, гэта наша служэнне. Ёсць пілігрымкі, у якія людзі адмыслова даязджаюць з іншых месцаў, бо саміх жыхароў вельмі мала з той вёскі, адкуль выходзіць пілігрымка, напрыклад. І гэта такія, ну, часцей ужо людзі такога ўзросту, калі не усведамляюць, чаго яны шукаюць. А ўзроставы склад мінскай пілігрымкі, ён нейкі канкрэтны? Не, ён універсальны, каталіцкі. Католік гэта вось той, які для ўсіх. І так сапраўда, гэта пілігрымка для ўсіх, тут мы не ставім якісьці абмежаванняў адносна ўзросту, таму ідуць і ўсімі сем'ямі, цэлымі сем'ямі ідуць па асобку, ідуць старэйшыя, ідуць дзеці, ідзе моладзь. Ёсць пэўныя правілы, вось гэта, калі гэта да 16 год, то гэта трэба, каб мець апекуна. Калі гэта ўжо старэйшы, да 18 год, то дазвол пісьмовы, вось, ну, такія якісьці правілы, якія функцыянуюць у нашай пілігрымцы, так, каб тыя, которые маладзейшыя, малыя дзеткі самі, ну, мелі апеку якусь, зразумела, каб хтосьці вока над імі меў, але якісь абмежаванняў такіх няма. Кожны, хто хацеў бы далучыцца, можа, гэта адкрыта для ўсіх. Таму не сумнявайцеся, можна ісці нават з дзецьмі, і не раз мы бачылі, што ідуць у мінскай пілігрымцы з вазочкамі, а некаторыя нават хадзілі з самакатамі, і я гэтага чалавеку магу вам паказаць, гэта я. На самакаце ехаў мой дзіцёнак і дзіцёнак Евгеній Найдовіч. Вось быў у нас такі досвед, дарэчы, так што не сумнявайцеся. Айцец Олег, зараз для ўсіх святароў вельмі гарачы час, бо адначасова адбываецца шмат падзей. Трэба рыхтавацца да пілігрымкі, праходзіць канікулы з Богам. У вашай парафіі, у нашай парафіі яшчэ, мабыць, нейкія скаўцкія імпрэзы, выезды ёсць. Я не магу не спытаць, а як вы трываеце ў гэтым? Што вы робіце, каб усё гэта паспець? Ну, ведаеце, ну гэта ж не так, што гэта ўсё сам мушу праводзіць. Калі ўжо наладжана, скажам, вось гэта жыццё парафіі, дзе ёсць пэўны адказнасць, свецкія людзі, якія за ўсе гэтыя моманты адказныя, то, канечне, гэта ўжо нашмат прасцей. Калі ўжо ўсё зарганізавана і толькі трэба як бы сачыць, таму зразумела шмат, вось, як кажаце, цяпер і канікулы з Богам, цяпер падрыхтоўка да пілігрымкі, і ёсць дзесьці вось і такія кароткія скаўцкія выезды, якія рыхтуюцца да ўжо летнікаў нашых. Ну, гэта шмат тых розных спраў, а тым не менш, кажу, што гэта ўжо ёсць усе розныя адказныя, больш трэба як бы быць побач, як дзесьці дапамагчы, калі трэба ў гэтым усім, таму, ну, зразумела, што гэта патрабуе і высілку, як бы часу, але, ну, гэта не так, што гэта ўсё трэба ад пачатку самому ўзяць і рабіць, толькі больш быць такім напагатове, вось па-скаўцкі, скажу. Заўсёды быць, калі ёсць трэба дзесьці падтрымаць, або папросту быць побач. Вось так, што спакойна. І мы падышлі да гэтай важнай тэмы служэння ў пілігрымцы, таму што у кожнай пілігрымцы ёсць людзі, якія укладаюцца не толькі сваёй малітваю, як пілігрымы, якія ідуць разам, так, а нейкім служэннем. Тыя, хто ўпершыню можа далучыцца да пілігрымкі і можа маюць нейкія таленты, здольнасці або нейкія уменні важныя, чым могуць быць прыдатныя. Ну, глядзіце, традыцыйна, ну, можна спяваць, але ўжо трэба зарэгістравацца, бо ўжо учора адбылася першая рэпетыцыя хору пілігрымковага. Думаю, большасць ужо ведае, слухачоў Радыё Марыя, пілігрымаў надзеі. Вось гэта такі хор наш пілігрымковы, які ў мінулым годзе запісаў некалькі пілігрымковых гэтых спеваў, якія можна сёння слухаць на розных платформах. Вось учора ўжо была першая рэпетыцыя на гэтую пілігрымку, вось новыя таксама песні, якія развучваюць. Таму, хто хацеў бы, то трэба ўжо далучацца цяпер, каб вось падрыхтавацца.
Ну, а зразумела, што падчас пілігрымкі ёсць шмат розных служэнняў. Гэта і парадкавыя, гэтыя і багажовыя, гэта тыя, якія нясуць нашыя калонкі, ці яшчэ іншыя флагі, ўсё тое, што паказвае, хто мы такія. Гэта простыя такія служэнні, вельмі важна дапамагчы ў памыцці посуду, на кухні, яшчэ дзесьці. Ну, так як пілігрымка, мы служым самі сабе. Гэта не так, што хтосьці нас абслугоўвае звонку, толькі служаць так напраўда пілігрымы, якія ідуць, але яшчэ таксама ахвяроўваюць вось свой час на такія служэнні, гатовыя таксама пасвяціць той час не на адпачынак, а таму, каб дапамагчы тым, можа, хто першы раз, хто яшчэ не ведае, хто, можа, больш стомлены, дапамагчы, каб перажыць гэта і дайсці ўсё ж такі да мэты. Хто такія парадкавыя? Ну, парадкавыя гэта тыя, якія дапамагаюць нам прайсці праз рухлівыя гэтыя вуліцы, якія са сцяжкамі дзесьці сперадзі затрымоўваюць рух, кіруюць рухам. Вось гэта вельмі такі важны адказны такі момант служэння. І зноў жа ж трэба, і калі хтосьці рэгіструецца, там ёсць магчымасць выбраць вось гэтыя усе служэнні. Там можна быць фатографам, бо таксама мы, скажам, пра пілігрымку распавядаем онлайн, скажам, у нашых соцсетках розных. І зразумела, што трэба тыя, хто будзе гэты контент рабіць, хто будзе здымаць, якісьці рабіць міні-інтэрв'ю, запісваць таксама нашы разважанні, канферэнцыі. Вось гэта ўсё тое патрэба такая. І таксама хтосьці зазначаецца у вось гэтай рэгістрацыі, то мы да іх ужо звяртаемся і ствараем вось такія каманды, якія адказныя ўжо за канкрэтнае служэнне падчас пілігрымкі. Зараз скажу такое моднае слова. Так. Хто будзе хэдлайнерам гэтай пілігрымкі, то бок хто будзе праводзіць канферэнцыі? У гэтым годзе вяртаемся да ксяндза Андрэя, бо ў мінулым годзе отец Стэфан быў. У гэтым годзе будзе ксяндз Андрэй праводзіць вось гэтае разважанне. На тэму дэвіз гэтай тэмы, чи галоўная такая думка, гэта тыя словы, якія пачуў святы Францішак ад Пана Бога, які гаворыць яму: ідзі і адбудуй касцёл мой. Думаю, што гэта вельмі важная тэма, якая у сабе нясе вялікую глыбіню. І сёння сапраўды усе мы пакліканыя да адбудовы касцёла. Ад таго шырокага вымярэння касцёла да такога вузкага асабістага. Бо ў шырокім значэнні, канешне, мы гаворым пра ўвесь касцёл, паўсюдны, каталіцкі, у які Бог кожнага з нас кліча і гаворыць, так як мы чуем гэта падчас кожнай імшы: ідзі ў супакоі Хрыста, ідзі вось і абвяшчай тое, што ты перажыў, тое, што ты пачуў. Аднак разумеем, што у такім трошкі ўжо вужэйшым значэнні мы разглядаем гэты касцёл наш беларускі, які таксама патрабуе людзей веры, патрабуе людзей, якія будуць жыць гэтай верай і сведчыць пра яе. Але і зноў жа глядзім далей, трошкі яшчэ вужэй пра кожную нашу парафію, якая таксама касцёл, якая жыве ўжо вось гэтай такой супольнасцю, які ствараецца з розных супольнасцяў. І тут і зноў жа наше такое значэнне, яно вельмі важнае. Яшчэ вужэй глядзім як на кожную сям'ю, бо кожная сям'я гэта малы касцёл. Вось гэта такая хатні касцёл, які таксама стварае вось гэту супольнасць веры. І зноў жа вельмі важна, то каб мы умелі напоўніцца Богам, каб мы жылі Богам. І гэта вельмі важна, але разумеем, што такім першым касцёлам з'яўляецца кожны мы, бо Пан Езус гаворыць, што вы святыня Духа Святога. Таму кожны з нас павінен адкрыць у сабе вось гэту прастору дзейнасці Бога, такой сустрэчы з Господам. І таму, калі мы так прасочым вось у гэтым такім адным сказе, мы бачым так напраўда розныя напрамкі, дзе мы маем вось адбудаваць штосьці, памяняць, паглыбіць. І думаю, што гэта вельмі важна, каб мы гэта убачылі, гэта перажылі, з гэтым прайшлі таксама ў гэтым разважанні. Таму запрашаем, конечно. Як адбываюцца канферэнцыі? Падчас хады або на прыпынках? Не, мы падчас вось гэта маршу, падчас гэта, конечно, тады ўжо, скажам, трошачка мы ідзем павольней, так, каб не перашкаджаць, каб ужо спакойна суцішыцца і, раз, паслухаць вось гэтай канферэнцыі, такі спосаб, вось так. Калі апісаць дзень пілігрыма, з чаго ён складаецца? Ад раніцы да вечара, без, канешне, гадзін
Але вот так паступова. Канечне, спрачнулася Беларусь. Пачынаецца. Гэтым спевам мы будзем пілігрымчыкі, каб ужо ўставалі. Вось памылі свае, пачысцілі зубкі, вочы працерлі. Ну і залежыць ад часамі з імшы святой распачынаецца ранішняй, і так бывае. Альбо са снедання. Тут ужо залежыць ад канкрэтнага дню і калі ў нас якісьці планы. Ну і пасля гэтага яшчэ, канешне, мы складаем усе нашы рэчы на вялікую машыну, якая вязе гэта ўсё. Ну, строімся, вырушаем. Канешне, гэта гадзінкі да безаганнага зачацця на свяцейшай Панны Марыі, супольнай малітвы, такого праслаўлення. Ружанец, інтэнцыі, канферэнцыі, залежыць, які дзень, калі доўгі, то нават і дзве, і два ружанцы, і калі карацейшы, то ну, гэта залежыць ужо ад дня і ад, скажам, працягласці шляху. Канешне, гэта абед. У нас все по распісанню, там мы кормім, і тут ніхто галодны не застанецца. Ну, у маршы зразумела, што гэта ўжо залежыць, кажу, гэта кожны дзень іначай трошкі выглядзець, але напоўненасць вельмі падобная. Гэта розныя малітвы, гэта спевы пілігрымковыя, гэта сведчанні, гэта дзелімся, гэта знаёмствы. Так напраўды, гэта пілігрымкова радыё, дзе трошкі бярэм інтэрв'ю таксама часамі у тых новых людзей, якія ідуць, альбо цікавых, якія яшчэ не дзяліліся сваім жыццём. Таму вось і такія моманты ёсць. Ну, гэта літаніі, ну, шмат малітвы, канешне, бо першую чаргу, канешне, мы молімся і нагамі, канешне, молімся, бо ідзем, але молімся і тымі словамі, якія для нас блізкія. Вось так гэта выглядзіць, а вечарам ужо ізноў жа залежыць ад дня. Гэта можа быць якісьці вясёлы вечар, калі шмат якісьці яшчэ танцаў, гульняў розных, спеваў, а гэта можа быць малітоўны час, вось такого праслаўлення, задумы, трымання, альбо так, як у Даўгінава ў апошні ўжо дзень, калі мы робім пэўнае падсумаванне, дзелімся такімі сведчаннямі, як мы перажалі, што мы для сябе адкрылі, дасведчылі, чым мы напоўніліся ў гэтым часе. Таму вельмі класны час. На жаль, вельмі хутка заўсёды заканчваецца. Нібы столькі падрыхтоўкі, калі ўжо вырушаем, а ў гэтым годзе мы стартуем 29 чэрвеня ў панядзелак, то так напраўды не гледзімся, а ўжо пятніца, калі мы ўваходзім да Маці Божай. Таму час гэта сапраўды вельмі хутка мінае. Калі не маеш намёту, што рабіць? Тады трэба ў нашу пілігрымковую групу напісаць, запытацца, хто з братоў ці сясцёр пілігрымаў можа нас да сябе ўзяць. Скажам так, таксама ёсць школы, там, дзе можна ў школе будзе ночыць. Адзінае ў Альковічах, гэта адзінае месца, дзе мы ночым усе вакол касцёла. Таму вось на гэты дзень абавязкова трэба альбо мець свой намёт, альбо таксама знайсці пілігрыма, якія прыме да сябе. Таму пішыце, заўсёды ніхто не застаўся сам пад хмуркаю, толькі заўсёды знайшлі кагосьці, хто прыняў да сябе, канешне. Не ведаю, як будзе ў гэтым годзе, але на маёй памяці быў такі дзень у пілігрымцы, калі я ночыла ў касцёле на падлозе. Ну, гэта, скорее всего, у Альковічах. Да, такое месца, дзе часамі тыя, хто там ужо ўсё ж такі хацеў гэта, то быў дазвол на тое, каб таксама ночыць у касцёле. Ну, але зразумела, што лепей, канешне, каб гэта найсці кагосьці брата пілігрыма. Бо намёт не трэба несці. Ён паедзе машынай, таму тут проста знайсці, пазычыць на гэтыя 5 дзён. Вось, і таксама дасведчыць вось такога трошка іншага формы жыцця. І яно таксама вельмі такое класнае, думаю, паночыць у намёце. Троха романтыкі ёсць у гэтым. Класічнае пытанне, парады пра абутак пілігрыма. Ну, конечно, абутак павінен быць выгодны, разношаны, нельга купіць новае штосьці прыгожае, якое мы хацелі бы трошкі пафарсіць перад іншымі, так не пойдзе, бо ўсё ж такі нага павінна да гэтага абутку быць прыгатаваная, таму што, ну, калі вось нават на гэты другі дзень, калі мы ідзем 36 кіламетраў, абутак павінен быць вельмі выгодны. Я сабе, напрыклад, знашоўшы такі абутак, якім я ўжо доўга хажу, ну, не ведаю, можа, з 1500 кіламетраў ўжо прашоўшы ў гэтым, яны ўжо падашва такая сцёрся.
па-першае, прабег такі, гэта не вось, прыйшло. вось у гэтым усім, і я яго гэта так не мяняю, ён папросту у ім я не маю ні мазалёў, нічога, вось гэта тое, што вельмі для мяне выгодна, яны лёгкія, з мяккай падашвой, якія, ну, не адбіваюць мне вельмі ногі, дзе я магу так ісці. Плюс, канешне, трэба зменны яшчэ ўзяць, бо ўсё ж такі гэта дарога, і часта так бывае, што дзесьці гэты абутак развальваецца, знішчаецца, і трэба штосьці памяняць. Плюс таксама, як мы прыходзім ужо на месца начлегу, добра было б змяніць гэта штосьці лёгкае, якісьці сандалікі, якія папросту дазволяць назе адпачыць і так вось ужо хадзіць у гэтым усім. Таму, канешне, гэта задбаць. І яшчэ раз паўтараю, не трэба гэтага несці. То się поjedzie na maszynie, tam spokojnie można troszkę nawet z zapasem gdzieś coś wziąć, nie bojąc się tempo. No, to nie tak, że niesiesz usio na pleczach, bo kiedy wandrujesz, właściwie pielgrzymujesz u Santiago, kiedyś ja tu wam rozpowiadał, tak samo, to tam niesiesz usio na swoich pleczach i trzeba naprawdę już tak wielmi, tak rozważać, co wziąć, bo każdy liczny, скажем, kilogram, to już taki, no, taki ciężar. Тут ёсць той плюс, што несем толькі неабходнае, якусьці там кубак, з чаго мы бы піць, міску, трошка вады і ўсё як бы, да? Таму тут спакойна можна з сабой узяць нават на замену штосьці. Бутэлька з вадой, зручны абутак, што яшчэ абавязкова мець з сабой у рюкзаку? Покрыва галавы. Так, капялюшык нейкі. Капялюшык якісьці, хустачка. Ну, ружанец, конечно, так. Бо мы молимся, тому тут треба ў гэтым усім. Дажджавік. Дажджавік, ну, альбо маліцца, каб дажджу не было, але лепей мець, конечно. Беларускае надвор'е гэта і пра капялюш, і пра дажджавік. Конечно, усё бывае. У пілігрымцы ўсё, і ў адзін дзень, так направда, можа быць і вялікая спёка, але і прыйсці якаясьці такая невялічкая бура, але так цікава заўсёды, калі вось так узгадваю, гэта пілігрымкі, сапраўды, дзесьці навальніцы ходзяць вакол, мы ідзем, а вакол нас ідзе, мы ідзем па мокрым асфальце, але на нас як бы гэта не ідзе. Да, можа, пан Бог дбае, конечно, пра гэта, і так вось назіраючы на працягу столькі гадоў, бо гэта 5 год мы як бы арганізоўваем, чи адказна за пілігрымку, але ну, з парафіяй ходзім мы ўжо нашмат больш гадоў, ўжо 12. Так за гэты час бачым, як сапраўды Гасподзь апякуецца, благаслаўляе і вядзе. Так направда гэта разумеем, што ну, гэта ён, які дапамагае кожнаму з нас, каб мы дайшлі і з ім сустраліся разам з Марыяй. Ужо мы набліжаемся да канца, але гэтае пытанне не магу не задаць. З кожнай пілігрымкі кожны пілігрым прыносіць нейкі досвед. Якія думкі засталіся ў вас з мінулай пілігрымкі, з мінулагодняй? З мінулага, ну, па-першае, гэта была такая вялікая ўдзячнасць Пану Богу. Гэта досвед, вось той, што гаварыў, такой вялікай апекі і прысутнасці. Гэта досвед такой дзейнасці Бога, таксама у тых пілігрымах, якія крочылі, якія пазней, так я казаў, вось у Даўгінава мы дзелімся, і шмат вось гэтых сведчанняў, як Гасподзь дзейнічае, гэта цудоўна быць сведкам дзейнасці Бога. Дакладна, то есть вось гэта ўсяго. Але мінулы, напрыклад, мінула пілігрымка, гэта таксама досвед пэўнай лёгкасці, што не гледзячы на тое, што ну, гэта шлях, гэта высілак, то так направды вось узгадвае, што ну, яна далася фізычна досць проста, і гэта было класна. Дарагія слухачы, ну а цяпер уважліва слухайце асноўную інфармацыю. Калі, адкуль, як вырушае пілігрымка і як запісацца, стаць пілігрымам Мінск-Буцлу. Ну, глядзіце, так як мы ўжо 13 мая распачалі рэгістрацыю на Католік-бай, на Католік-Мінск-бай, вось на гэтых сайтах, на нашым сайце парафіяльным, Ян-бай, ёсць спасылка. Альбо таксама гэта спасылка ёсць у нашым тэлеграм-чаце пілігрымковым, вось спасылка на форму рэгістрацыі. Там папросту трэба яе прайсці і захвочвае, запрашае, каб гэта зрабіць найхутчэй, калі вы ўжо вырашылі, што ідзеце. Не адкладвайце на заўтра, напэўна. Гэта першае. Другое, ну, зарэгістравацца. Пачынаем, яшчэ важна, 28-га, гэта ў нядзелю,
ад 17 гадзіне будзе ўжо такая рэгістрацыя, калі мы выдаем вось гэты пакет пілігрыма. Усе тыя, хто з Мінску, канешне, той, хто даязджае, ну то можна гэты пакет пілігрыма будзе ўзяць у панядзелак, але тыя, хто з Мінска, вельмі просім, канешне, прыехаць на Лідскую 4, вось, і там здаць свой багаж, усё тое, што паедзе, тое, што мы не будзем несці. Гэта важна, таму што у панядзелак такой магчымасці не будзе, бо цэнтр, пачатак у катэдры, гэта цэнтр Мінска, і там, ну, гэтай такой вялікай машыны няма дзе запаркавацца, там такога паркінгу няма. Таму усе рэчы трэба прывезці, якія мы здаем менавіта вось у нядзелю, і ад 17 гадзіне будзе вось гэта рэгістрацыя, дзе мы можам пакінуць усе гэтыя рэчы. Ну, а ўсе разам збіраемся 29 у панядзелак, а 8 гадзіне распачынаецца святая імша для пілігрымаў. Вось там мы супольна разам молімся, і а 10 гадзіне пілігрымка вырушае у кірунку Вішнёўкі. Гэта першае месца, дзе мы ночым. Ну, а далей ужо па праграме. Таму найважнейшае вось цяпер зарэгістравацца, 28-17 прывезці свае рэчы, і ўжо 29 у панядзелак прыйсці ў катэдру, перажыць супольна разам імшу святую, ну і вырушыць у пілігрымку. Дарагія, пад гэтым відэа таксама будзе спасылка абавязкова на форму рэгістрацыі, каб вы маглі яе лёгка знайсці адразу пасля перадачы, зайсці паглядзець, зарэгістравацца. А таксама памятайце, што ў тэлеграм-канале Пілігрымка Мінск Буцлаў можна задаць усе пытанні, якія вас цікавяць, і вам аператыўна адкажуць вельмі разумныя і прыязныя людзі. Но у нас у студыі гітара, таму чым мы можам скончыць гэтую перадачу найлепш, канешне, спевам. Так, заспяваем супольна разам, і запрашаю далучыцца да спеву, якая у адной з пілігрымак стала такім гімнам, добра знаем, гэта «Каралева супакою». І прапануе, каб мы гэтай песні закончылі сённяшнюю нашу сустрэчу. Ты наша маці, заўсёды ласкава, весь свет ахінаеш нябесным плашчом, і моманты буры чуваеш спагадна, каб ахоўваць наш шлях і дом. Марыя, маці Хрыста, любячага сына, Марыя, да яго ты вядзі, апякуйся ўсімі. Каралева супакою, маліся за нас. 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 Пахвалёны Езус Христос. З Богом. І до зустрічі в Буцлаві.